калі нават ад паўночнай Кареі афіцыйны Менск атрымоўвае атлуп, таму, магчыма, МЗС Беларусі так хваравіта ўспрыняў рэзалюцыю Еўрапейскага парламенту. То бок людзі настолькі хочуць прагаласаваць, што не могуць дацярпець, дачакацца асноўнага дня галасавання. Галоўная падзея тыдня – гэта інаўгурацыя новага прэзідэнта Злучаных Штатаў Дональда Трампа. За гэтай падзеяй глядзеў увесь свет, не толькі таму, што Злучаныя Штаты – вядучая краіна свету, але і таму, што Дональд Трамп абвясціў праграму вялікіх пераўтварэнняў, якія будуць тычыцца шмат якіх краін свету. Таму інаўгурацыю глядзелі і ў Беларусі, і Лукашенка, сустракаючыся з супрацоўнікамі МАЗа, таксама доўга апавядаў, як ён глядзеў, што яму не спадабалася в основном у этой инаугурации. Послушал я в прямом эфире его выступления. Я очень негативно воспринял эту всю инаугурацию, эту всю тусню. И все эти заявления, только что Трамп же ведь не мальчишка. Ему же не 38 лет было, как мне когда-то президентом. То бок яна прыцягнула ўвагу ўсяго свету. А ў Беларусі між тым пачалося датэрміновае галасаванне. Ну і ўлады даюць рэкордныя лічбы. За 2 дні прагаласавала нібыта каля 18% выбаршчыкаў. З усіх канцоў Беларусі ідзе інфармацыя пра тое, што людзей прымушаюць галасаваць, то бок заганяюць на выбарчыя участкі і, глядзячы па ўсім, гэтым разам павінны абвесціць рэкордныя лічбы датэрміновага галасавання. Гэты інстытут у Беларусі выконвае некалькі функцый адразу. Ну, найперш, у тыя часы, калі яшчэ былі некія, хоць маленькія элементы дэмакратыі, назіральнікі сачылі за тым ходам выбараў, то з дапамогай датэрміновага галасавання улады атрымоўвалі патрэбны вынік, бо ўсё датэрміновае галасаванне, як это не дзіўна, аказвалася на карысць кандыдатаў ад улады ці Александра Лукашэнкі, калі гаворка ідзе пра прэзідэнцкія выбары. Але пасля гэтага датэрміновае галасаванне пачало адыгрываць сваю самастойную функцыю. Гэта дэманстрацыя таго, як увесь беларускі народ так прагне прагаласаваць, выканаць свой грамадзянскі абавязак, падтрымаць уладу. І чым вышэй гэты працэнт датэрмінова прагаласаваўшых, тым, як падаюць прапагандысты, вышэйшая падтрымка дзейнай палітыкі, дзейнага кіраўніка і дзейнага рэжыму. То бок людзі настолькі хочуць прагаласаваць, што не могуць дацярпець, дачакацца асноўнага дня галасавання, а цэлым натоўпам, цэлымі брыгадамі, падраздзяленнямі вайсковых частак, студэнцкімі інтэрнатамі, групамі і ідуць і датэрмінова галасуюць. Гэта вось як бы элемент дзяржаўнай прапаганды, які павінен усіх пераканаць, што народ падтрымлівае дзейную ўладу. Улады імкнуцца прэзентаваць гэтыя выбары замежжу і найперш заходнім краінам. У Менску на выбары акрэдытавана вялікая колькасць журналістаў заходніх медыяў, чаго не было ў 2020 годзе. І таму, магчыма, МЗС Беларусі так хваравіта ўспрыняў рэзалюцыю Еўрапейскага парламенту, дзе гэтыя выбары аб'яўлены недэмакратычнымі і крытыкуецца сітуацыя з правамі чалавека і дэмакратыю ў Беларусі. То бок выбары яшчэ не прайшлі, а іх уже не прызнаюць. Думаю, што гэта пачатак, услед за гэтым прыкладна такая ж рэакцыя будзе ў іншых заходніх інстытутах ці заявах палітыкаў заходніх краін. Тут яшчэ цікавы момант зноў жа звязаны з замежнай палітыкай.
Александр Лукашенко абвесціў, што ён павінен рабіць візіт у Кітай до правядзення выбараў. Вось выбары ўжо пачаліся, а візіта Александра Лукашэнкі ў Кітай так і не здарылася. І незразумела, ці то ён адкладзены, ці то перанесены, ці нешта прэсавыя службы не зразумелі. А яшчэ адзін цікавы момант з замежнай палітыкі Беларусі. Зноў жа той жа Александр Лукашенко заявіў, што шэраг краін, кіраўнікоў краін хочуць кантактаў на вышэйшым узроўні, і адна з такіх краін – гэта Паўночная Карэя. І праз вельмі кароткі час сестра правадыра Паўночнай Карэі Кім Чен Іра заявіла, што гэта неправда, што менавіта афіцыйны Менск напрошваецца на сустрэчу на вышэйшым узроўні. І гэта вельмі цікавая сітуацыя. Калі нават ад Паўночнай Карэі афіцыйны Менск атрымоўвае атлуп, гэта такі даволі важны сімптом, важны дыягназ той замежнай палітычнай сітуацыі, у якой апынулася сёння Беларусь.